Перазагрузка года або новы подых Калинковича. Менавіта так называюць падрыхтоўку да дажынак 2026. Адно з самых маштабных пераўтварэнняў адбываецца ў цэнтральнай раённай бальніцы. Абноўленыя палаты ўжо ацэньваюць пацыенты. Светлана Барская прыехала ў Калинковіцкі раён з Мурманска. Жыццё павярнулася так, што жанчыне тэрмінова спатрэбілася дапамога ўрачоў. Кажа, умовы, у якіх праходзіць лячэнне, прыемна здзівілі. Все очень благоприятно. Доброжелательно, внимательно. Девочки постоянно тут, медсестры, санитарочки. Все заботливые, все вовремя предоставлено, лечение полноценно. Все хорошо, все чистота у них, порядок, ремонт сделан. Все очень хорошо, приятно здесь находиться. Агульная гатоўнасць Калинковіцкай цэнтральнай раённай бальніцы сёння перавышае 80%. Будаўнічы марафон вытрыманы на выдатна. 9-павярховы тэрапеўтычны корпус ужо цалкам гатовы. Працягваецца праца над хірургічным крылом. На фінальнай стадыі рамонт цэнтральнай раённай паліклінікі. Это два разных абсолютно объекта до и после. Были разграничены потоки, чтобы пациенты не попадали на территорию, где проводится ремонт. Хотелось бы воспользоваться моментом, поблагодарить пациентов, которые вошли в наше положение. И благодаря им, возможно, мы даже все это сделали, не останавливая процесс, не переселяя кабинеты и никуда не отправляя наших врачей. Ну, в целом, все идет к своему концу. То есть в середине августа мы закончим работы полностью и уже будет 100%. Другое жыццё, дзякуючы дажынкам, набывае мясцовая Здюшар нумар 1. Будынак спартыўнай школы далёка не новы. Яго ўзвялі яшчэ ў 1979 годзе. Але сёння сэрца школы, басейн, перажывае сапраўднае адраджэнне. Старую плітку цалкам дэмантавалі, зрабілі надзейную гідраізаляцыю і паклалі сучаснае ПВХ пакрыццё. Вакол чашы ўжо ўсталявалі новую цёплую плітку. Зараз будаўнікі мантуюць новыя лесвіцы, хвалегасільнікі і сучасныя стартавыя тумбы. У нас пропускная способность, примерно 1500 людей проходит наше учреждение. И мы надеемся, что ввиду того, как преобразилось наше учреждение, в том числе наш плавательный бассейн, к нам будут приходить семейные пары. Это станет их любимым семейным отдыхом. Все будут получать оздоровление, а также это станет мощной площадкой для подготовки спортивного резерва нашей страны. А вось месца, дзе нараджаюцца новыя сем'і, змяняецца да непазнавальнасці. Раённы ЗАГС рыхтуе для маладых маштабны сюрпрыз. Тут не проста абновіць каляровую гаму, для маладых адкрыюць новую залу. Гэта будзе асаблівая прастора, дзе новаспечаныя сем'і змогуць прайсці цырымонію шлюбу ў максімальна ўрачыстай, прыгожай і незабыўнай атмасферы. Те, когда идут в ЗАГС, они всегда представляют, что это дворец бракосочетания. Конечно, у нас очень много меняется, у нас все внутренние помещения отремонтированы почти, что мы уже закончили, остались просто мелкие нюансы, где-то подкрасить, поштукатурить, поменяли напольное покрытие, стены, естественно, потолки, будет еще заменена мебель, проходим процедуру государственной закупки. Бальніца, спартыўная школа і ЗАГС – толькі вяршыня будаўнічага айсберга. Усяго праграма падрыхтоўкі Калинковічаў да свята налічвае звыш 50 маштабных мерапрыемстваў. Сюды ўключаны не толькі рамонты аб'ектаў сацыяльнай сферы, але і глобальнае абнаўленне гарадской інфраструктуры, маштабная замена камунікацый, мадэрнізацыя дарог, добраўпарадкаванне вуліц. Мы подготовку начали с прошлого года, где был утвержден план мероприятий, который включает более 50 мероприятий, но в общую сумму порядка более 50 миллионов рублей. Не только социальные объекты, но и инфраструктурные объекты, будем говорить. Я бы тут особо выделил это реконструкция нашей улицы Советской, которая связывает, будем говорить, Минско-Мозырское направление. Это будет вообще кардинально, другой облик города. Это и наружное освещение, это и сама, скажем так, организация дорожного движения, что будет отражаться на большом комфорте передвижения. Галоўнай святочнай лакацыяй стане цэнтральная плошча. Яе дызайн распрацавалі па унікальным праекце. Колеры новай тратуарнай пліткі адпавядаюць афіцыйнай сімволіцы Калинковіцкага раёна. У афармленні выкарыстоўваюцца блакітны, чырвоны і шэры. Пры гэтым усе будаўнічыя матэрыялы выключна беларускай вытворчасці. Мы прайшліся па вуліцах і спыталі гараджан, чего яны чакаюць от масштабного переутворения. Калинковичи преображаются, готовятся к главному празднику Дожинки 2026. Насколько вы ждете изменений и чего бы хотелось? Вы знаете, за последнее время на самом деле очень радует изменения. Меня 2 недели не было. Приехал такое ощущение, как будто совсем другой город.
площадь уже более становится, вырисовывается картинка, парк меняется. Конечно, это очень радует. Мы ждем с нетерпением окончания всех этих масштабных работ. Изменился вид. Построили и отремонтировали дороги. Инфраструктура тоже. Это и Калинковская районная поликлиника, и дом культуры наш преобразился, и улицы. Калинковичи преображаются каждый день. За этим приятно наблюдать, потому что город меняется и в положительную сторону. У нас сама семья, у меня жена из Москвы, мы сейчас приехали сюда на постоянное время, и вот это вот спокойствие, и та вся инфраструктура, что появляется в городе, это, конечно, очень приятно. Каштоўныя падарункі дажынкі нясуць і далёка за межы горада. У гаспадарцы «Дружба Аўцюкі» разгарнулася буйное будаўніцтва. Тут узводзяць новы малочна-таварны комплекс, разлічаны на 1270 галоў жывёлы. Яго гатоўнасць спецыялісты ацэньваюць прыкладна ў 70%. Гэты аб'ект стане самым вялікім дзеючым комплексам ва ўсёй гаспадарцы. Здесь все новое, построены силосные ямы, сюда входят 2 сарая для содержания коров. Вот они. Там 3-й сарай – это цех раздоя. И 4-й, как сейчас говорят, чем актуальный, это профилакторий для телят. То есть профилакторий мы строим собственными средствами. Строительство сараев мы частично с целью удешевления строительства и чтобы меньше кредит на нас был, мы определенные виды работ забрали на хозяйство. Дажынкі – гэта не толькі свята хлебаробаў, але і час грандыёзных падарункаў для горада, які прымае гасцей. На маштабную перазагрузку калінкавічаў з бюджэту выдзелены немалыя сродкі, таму і кантроль за кожным рублём асаблівы, а тэрміны максімальна жорсткія. Часу на разгон няма, усе будаўнічыя рамонтныя работы павінны быць цалкам завершаны да 1 верасня. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».